Яны маладыя нашчадкі перамогі. Многія з іх навучэнцы маладзёжнага патрыятычнага цэнтра. Аб'ект функцыянуе на працягу года, і зараз ужо можна з упэўненасцю сказаць: паспяхова. Тут займаецца больш за 200 чалавек па розных накірунках, але ў асноўным ваенна-патрыятычным. Мы развиваемся. Есть проекты международные. Можно сказать, что уже вдохновлена жизнь в наш объект. Летом мы планируем организацию патриотических лагерей, патриотических смен здесь, на территории Брестской крепости. И поэтому перспективы большие. Заслужаныя ўзнагароды на свяце атрымалі тыя, хто лепш за ўсё паказаў сябе ў праектах «Доўг і памяць» і «Беларусь памятае». Конечно же, глубоко символично, что все это происходит с участием наших ветеранов, потому что только то государство, та нация, наверное, может сохранить и себя реализовать в будущем, которая чтит и помнит все, что происходило с ней на протяжении достаточно долгой или короткой истории. У праграме свята мітынг з ускладаннем кветак да помніка воінам-артылерыстам. Успомнілі тых, хто аддаў сваё жыццё за мірнае неба над галавой. Таксама падрыхтавалі выступленні і вайскоўцы. Паказалі, якую важную ролю ў абароне дзяржаў на мяжы грае ўзаемадзеянне кінолага і сабакі. Працавалі лазертаг, тыр, палявая кухня і не толькі. Для меня День Победы – это большая гордость за наш народ, за нашу страну. То, что мы смогли преодолеть такой трудный путь от начала войны до конца и до победы. Вот. Не, у меня участвовали родители, родные в войне, и для меня это очень большая гордость. В своих детях, в своих внуках я вижу нашу победу и прикладываю к этому все свои усилия. И весь тот опыт и все те знания, которые получил во время своей учебы и службы в вооруженных силах. Галоўная мэта мерапрыемства – захаванне гістарычнай памяці і выхаванне патрыятызму ў моладзі. Анастасія Цыкун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».